удихнуть і не дихати. О, добрий вечір, дівчинки і хлопчики! Привітання Топа! Топа, привітання! Бослик, ти навошти мені дзюбанув? Я? Ну не я ж! Ти до мене причепився і дзюба як до убок. Ось я і садьмувся. А я думав гэта зрабіць. Фу! Бослик, ти сьогодні нейкі дзівний. І увогулі, ти мене ад важної справи адрываєш. Ти я прийшов і усяго тільки повітався. Топа, а навошта ти гэтыя лічбы на сябе накруціў? Гэта сантыметровая стужка. Ёй карыстаюцца, калі меркі здымаюць. Што здымаюць? Маркі? Не маркі, а меркі. Калі хочуць новую вопратку сшыць, усё вымераюць, каб потым вопратка атрымалася цюцелька ў цюцельку. І што ты будзеш шыць, Топа? А ты лепш адгадай. Кашулю? Може, штаны? Знову не адгадав. Што ж тады? Ну, адгадай. Тады, може, паліто? Не, Буслік, зусім не блізка. Ну, дай хоча б подказку. Я здымаю меркі для таго, каб зрабіць такое вялікае. Такое, ну каб я увесь туды ўмясціўся. Ну я ж кажу паліто. А я табе кажу, што гэта не паліто. А ў што ты ўвесь можаш умясціцца? Буслік, думай. Не магу я больш нічога прыдумаць. Ты мне, Топа, неправільна падказкі даеш. Таму я і не магу адказ знайсці. Ну, добра, адкажу табе. А то я да самай раніцы мяне пытаннямі турбаваць будзеш. Я здымаю меркі, каб зрабіць ракету. Ракету? Дык яе жа не шыюць. А я і не казаў, што буду яе шыць. Я хачу меркі зняць, каб ведаць, у якую ракету магу памясціцца. Ой, цяпер усё зразумела. Ты ж ведаеш, у якой маленькай ракеце да нас прыляцела Іліна. Ракета была памерам з гарлачык. Проста Іліна, дзяўчынка незвычайная, а ты ніяк у гарлачык не ўціснешся. А можа і ў мяне атрымаецца, калі трэніравацца буду. Вось глядзі, я набіраю паветра і спрабую не варушыцца. Ух ты! Касмічнае прывітанне, Топа і Буслік. Добры зорны вечар і вам, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Іліначка! А, Топа, што з табой? Буслік, што з ім? Усё нармальна, проста трэніруецца. Вось дык прывітанне. Прывітанне, Іліна. Я хачу паспрабаваць у маленькую ракету ўлезці. Таму спецыяльныя практыкаванні раблю. Дыханне затрымліваю. Вось так. І... Ты ў такім выглядзе хочаш адправіцца ў касмічны палёт? Нічога няма тут смешнага. Топачка, ты калі будзеш ў такім выглядзе сядзець у ракеце, ты ж не зможаш любавацца касмічнымі пейзажамі. Іліна, а вось ты ж неяк змагла ў мікраскапічную ракету ўлезці? Топа, я з іншай галактыкі. У нас усе жыхары з самага маленства умеюць мяняцца ў памерах. Могуць становіцца то вялікімі, то маленькімі? Вядома. Некаторыя дабіваюцца выдатных вынікаў. І як гэта ў вас атрымліваецца? Яно неяк само. Гэта як спяваць ці маляваць. У кагосьці лёгка атрымліваецца, а хтосьці павінен доўга трэніравацца, каб нешта атрымалася. А вось вучыць на памяць вершы і добра маляваць мала каму адразу ўдаецца. Нашы настаўнікі нас вучаць, а нам гэта цяжка. А на зямлі наадварот. З самага маленства усе цудоўна запамінаюць вершы і малююць. Іліначка, ты не сумуй! Мы цябе навучым, як хутка вучыць вершы на памяць. Мы ў калыханцы столькі сакрэтаў ведаем. Ой, дзякуй! А маляваць прыгожа навучыце?
Вядома, то паможа сапраўдным настаўнікам малявання стаць. Тут няма нічога складанага. Проста слухай настаўніка і спрабуй выканаць яго заданні. А я вас навучу, як паводзіць сябе ў касмічнай ракеце. Толькі спачатку трэба падабраць такую ракету, каб топа туды уціснуўся. Я пакатаю вас на такой ракеце, у якой хопіць месца і топе, і табе, буслічак, і мне. Здорава! А я ўжо навучыўся дыханне затрымліваць і нават меркі зняў. Вядома, ракету трэба па памерах падбіраць. Але калі адпраўляешся ў падарожжа з сябрамі, зусім не важна, прасторная ракета ці цесная. У нас на планеце такое правіла. І ў нас таксама. А яшчэ і ў вас, і ў нас усе дзеці вельмі любяць глядзець мультфільм. О, так давайте зараз і паглядзім. Давайте. Ай, ну а зараз давайте пачысцім зубкі, памыем тварыкі і адправімся глядзець зорныя сны. Дабранач! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі сіні тень. Сонны тень отползае ў кут далёкі, збеглі зайкі ўсе ў лясі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаня закрывай, баю-бай, баю-бай, пачаня ты закрывай. Па крысе на расе патухаюць зоркі з плюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе пахаваныя пад падушкі, спяць і мы і стрэжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з нами засынай. Баю-бай, баю-бай.